Художник один домик имел и холсты. Івацевіцкі раён, вёска Гошчава. Вакол цішыня. Злучэнне мастака з прыродай – гэта тонкае мастацтва. Дзякуючы яму дыханне ветру, гульня святла і цені знаходзяць сваё жыццё і на палатне. Паступова карціна становіцца цэлым светам. Для мастака. Свою жизнь для тебя превратил в цветы. Миллионы раз. Из окна мечты. Влюблен всерьез. Свою жизнь для тебя превратил в цветы. Аднак Віктор Такарчук не мастак. Ён электрык. Восемь гадзін раніцы на працоўную змену заступае электраманцёр калгаса «Новыя стайкі» Віктор Такарчук. На сельгаспрадпрыемстве ён працуе ўжо 11 гадоў. Віктор Васильевич абслугоўвае 9 аб'ектаў гаспадаркі. Кожную раніцу ён пачынае з праверкі трансфарматарнай падстанцыі. Гэта тое, што забяспечвае электрычнасцю ўвесь калгас. Сюды Віктор Такарчук прыходзіць, каб праверыць парадак працы шчытка і паглядзець расход электраэнергіі калгаса. У любы момант на прадпрыемстве можа паламацца ўсё, што заўгодна. Таму праца Віктора Васильевича запатрабаваная кругласутачна і не мае выхадных. У меня в основном сварочная работа, ремонтная. Все ломается, все надо варить, ремонтировать. Бывает и ночью, бывает и выходные дни. Сгорел насос глубинный. Все, подъем. И среди ночи еще, потому что дойка 5 часов начинается. Пропала вода. Вот звонят, допустим, в 11 часов вечера. Идет дойка. Допустим, на стайках 750 голов доится. Пропала вода. Нету. Подъем, и все, пошел на башню. Опускаешься вниз, там, где насос. Ну, насос на глубине, там 30 метров. Допустим, там АКМ стоит, циферблат, как манометр. Стрелка ходит туда-сюда. Тут включилась, тут отключилась. Вот она зависла, и все. И насос не включается. Может, контактики проржавели или что. Едешь, смотришь, зачистил, все, отрегулировал, пошло. Насос начал периодически выключаться, подавать воду. Зараз у кабінеце і калідоры калгаса перагарэлі лямпы.
электромонтёр неадкладна адпраўляецца вырашыць сітуацыю. Виктору Токарчуку неабходна зняць старыя непрацуючыя свяцільні і павесіць на іх месца новыя. Родился я в Ивацевском районе, деревня Размерки, здесь рядышком. Вот, окончил Гощевскую среднюю школу. Потом сразу после школы пошел в отдел культуры работать художником. Там требовалась такая единица. А потом уехал в Могилев, окончил училище электротехники. Женился и приехал сюда. А петь я начал, когда пошел на пенсию. Меня пригласили работать в Гощевскую школу и за студию вести детей и учить рисовать. Вот я там 5 лет работал, бывший на пенсии. Ну и один раз было такое дело, в школе надо было учителям все, поставить какой-то концертик. И кто-то заболел, я уже не помню. Вот. Меня оторвали от детей, и, Виктор Васильевич, споешь. Я спел, и все, из того пошло и клуб, и по всему району мы ездим. Кто влюблен и всерьез. Свою жизнь для тебя превратил в цветы. Миллион Пастаянным аб'ектам наведвання электраманцёра з'яўляецца зернесушылка. З-за вялікай колькасці брудных работ побач Віктору Васильевичу неабходна кожны дзень праводзіць прафілактыку працы. Ён аглядае шчыток і па неабходнасці прыбірае лішні пыл. Калі тут экстраны рамонт не патрабуецца, Віктор Токарчук заканчвае сваю змену. Само по себе и не ново. Я люблю тебя, жизнь, я люблю тебя снова и снова. Вот уж окна зажглись, я шагаю с работы. У Віктора Токарчука няма мастацкай адукацыі, ён самавук. Але гэта не перашкодзіла яму 15 гадоў працаваць мастаком Івацевіцкага аддзела культуры. Ён маляваў заказныя плакаты, афармляў пакоі устаноў. Праз шмат гадоў жывапіс працягвае заставацца любімым заняткам электраманцёра. Зараз карціны Віктора Васильевича можна знайсці на выставе у сельскім доме культуры Гошчава. Не так даўно Віктор Токарчук знайшоў сабе яшчэ адну прыхільнасць. Ён спявае. Я люблю тебя жить, что само по себе и не ново. Я люблю тебя, жизнь, я люблю тебя снова и снова. Вот уж окна зажглись, я шагаю с работы устала. Я люблю тебя, жизнь, и хочу, чтобы лучше ты стала. Виктора Васильевича знаю давно, потому что еще работаючи в школе, я тоже приходила сюда в клуб и пела песни, и вместе с Виктором Васильевичем, и дуэтом пели. Ну, конечно, человек, он – это талант от Бога, творческий человек. Он умеет и петь, и рисовать. Ну, вы видите сами, какие картины красивые. Слышите, как он поет. Смыли летние дожди наши раны, лишь остались на душе меткие шрамы. Но уходят листья света безвозвратно. Что ж так хочется обратно. Скоро очень, господа, скоро очень. Лето красочный наряд грустно бросили. Клин усталых журавлей ветер с ночи. Скоро осень, господа, скоро осень.
жа Івацевіцкім раёне знаходзіцца аграгарадок Даманова. Тут на аднайменным сельгаспрадпрыемстве працуе Ганна Бортнікава. Больш за год таму яна уладкавалася ў калгас па размеркаванні ветурачом. По извилистым дорожкам довела меня мечта. В городских кварталах шумных все искала счастье я. Позабыла я парнишку, что в соседнем доме жил. У застенчивой рябины он руки моей просил. Вот она деревня. Семечки да лавочки, да гармошка русская, золотые планочки. Добрый доктор Айболит, он под деревом сидит. Кожны дзень у 7 гадзін раніцы дзяўчына прыходзіць у медкабінет, які знаходзіцца на тэрыторыі гаспадаркі. Тут захоўваюцца неабходныя для лячэння інструменты, вакцыны, антыбіётыкі. Ганна Віталіўна бярэ шпрыц на 20 мл і флакон неабходнага прэпарата. Пасля гэтага яна адпраўляецца на штодзённы агляд жывёл. Добрый доктор Айболит! Добрый доктор Айболит! Ну, спектр обязанностей довольно обширный. Я отвечаю за здоровье животных, за диагностику болезней, за их лечение, за профилактику. Ну, профилактика – это в основном вакцинации, лечение, ну, понятно, если нашла какую-нибудь больную корову, либо, ну, как и у людей, в принципе, по признакам можно понять, если она кашляет, то, скорее всего, у нее какие-то проблемы с легкими. Если хромает, то тут уже дело с копытами. У кароўніку перш за ўсё ветурач праводзіць візуальны агляд. Ганна Віталіўна хутка знаходзіць хворую жывёлу. Каб паменшыць карове боль, дзяўчына набірае ў шпрыц супрацьзапаленчы прэпарат. Па такой схеме Ганна Бортнікава абслугоўвае ўвесь кароўнік. Аглядае, мяняе шпрыц, укалывае прэпарат. Пасля праведзенай працы дзяўчына пазначае ў блакноце нумар хворай каровы. Гэта трэба абавязкова рабіць, каб не пераблытаць жывёл пры паўторным аглядзе. На тэрыторыі сельгаспрадпрыемства Даманова Ганна Бортнікава абслугоўвае 3 кароўнікі. Гэта каля 600 жывёл. Праз суткі пасля пастаўленых уколаў Ганна Віталіўна вернецца да рагатых, каб праверыць іх самаадчуванне. Калі стан кароў пагоршыцца, ветурачу прыйдзецца перавесці іх у санітарны сектар для лячэння моцнымі прэпаратамі. Але гэта будзе вядома не сёння. Зараз працоўны дзень маладога ветурача скончаны. Калі Ганна Віталіўна уладкавалася на працу ў гаспадарку, яна згадала пра свае таленты. Ганна Бортнікава спявае. І гэта заўважыў дырэктар калгаса Даманова і прапанаваў ёй удзельнічаць у самадзейнасці Даманаўскага сельскага дома культуры. Ганна Бортнікава да рады прыслухалася, і цяпер 2 разы на тыдзень яна рэпеціруе на мясцовай сцэне. Где звезды не слышно мерцание, и встречаются ночи с рассветами. Загадаю по сердцу желание, брошу в омут счастливой монетою, на ладонях запутанные линии, и на небо душа часто сетует. Только пишет судьба письма длинные, и в конце продолжение следует. Далеко, только знать бы мне, где оно, где отражается солнце в воде, и без крыльев умеют летать. Далеко распускаются утром цветы, и спешат исполнять
жа сельгаспрадпрыемстве Даманова зараз працуе і Александра Радченка. Больш за 5 гадоў таму дзяўчына уладкавалася ў гаспадарку сторажам. Праца Александры Александраўны пачынаецца ў 8 гадзін раніцы. Дзяўчына абыходзіць машынны двор, аглядае дзверы і правярае колькасць тэхнікі. Тым самым Александра Радченка прымае змену ад папярэдняга стоража. Калі ўсё добра, можна адпраўляцца на працоўнае месца. Раніцай да 8 гадзін тэхніка пачынае пакідаць машынны двор. Перад тым, як з'ехаць, кожны вадзіцель павінен зайсці да стоража ў вартавы дом са сваім дарожным лістом. У ім знаходзяцца пячаткі для допуску вадзіцеля і машыны на працу. Александра Александраўна правярае наяўнасць адзнакі аб праходжанні алкатэсту. Калі ўсё ў норме, малады стораж выпускае тэхніку праз шлагбаум. Адразу яна пазначае дакладны час выезду рабочага. Я родилась в Доманово, городок Доманово. Здесь мои родители живут, училась я много где. И в Телеханах, и здесь в Доманове, и в Ацевичах учила, переезжали по семейным обстоятельствам, можно так сказать. Далее я проживала в Минске. В течение я обучалась в Минском радиотехническом колледже на техник-программиста. Но, опять же, по жизненным обстоятельствам не доучилась, забрала документы и уже приехала сюда. Начала искать подработку какую-то, чтобы потом первоначально первый год освоиться, а дальше уже идти обучаться, где-то получать образование. Я поработала охраной, сторожем, и как-то мне это понравилось. Да мне с детства как-то нравилось все время где-то что-то сторожить, где-то это вот. И тут так получилось, что я и пошла на эту работу. И думаю, может пойти в сферу, связанную с этим. Либо с музыкальным образованием тоже, потому что вокал это моя жизнь. На працягу дня сторажу катэгарычна нельга пакідаць вартавы домік. Трэба сачыць, хто праходзіць або хоча прайсці праз шлагбаум. Аднак у абавязкі Александры Александраўны ўваходзіць не толькі гэта. Ёй трэба кантраляваць парадак на тэрыторыі ўсяго машыннага двара. Для гэтага ў кабінеце стоража на маніторы транслюецца карцінка з 20 камер. Калі здарэнняў не адбылося, у 8 гадзін вечара працоўная змена Александры Радченка заканчваецца. Аднак дзяўчына ўжо ведае, як правядзе астатак гэтага дня. У меня бабушка, она играла на баяне, у нее она тоже пела, но в основном она играла на баяне. Где-то в 1 классе заметили, что я пою. Начали меня обучать. Также и баяну бабушка меня отправляла на баян. Но баян не мое, не пошла на баян. И пошла по вокалу. Но сначала меня не отправляли на вокал, а чисто баян был. Я сказала, что я не хочу баян, я хочу вокалом заниматься. И все, и так пошло. Что живу я без печали и забот, что на свете всех удачнее
себе прошу. Молодец, все хорошо. Работаем по этим вопросам нашим, по дикции, по акцентам. Ну, по нашему рок-н-роллу и чуть больше драйва. Но вот этого мне, того, чего ты можешь дать, сегодня чуть-чуть не хватило. Ну и по дикции, конечно, чуть. Надо дорабатывать и надо стараться то, что все время прорабатываем каждый раз. Где пароход ночи надрывно прогудел, где понимает небосвод, где понимает небосвод, что без тебя осиротел. Я только там, где нет меня, вокруг тебя. Без тебя ни дня, ты знаешь, без тебя ни дня, невидимо. Птицу свою отпускаю. Теперь сама я пою, теперь сама летаю.